Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Гендер-гэп і безумоўна галоўны чалавек на гэтай праграме гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Добрый дзень, спадарыня Ірына. Прывітанне. Спадарыня Ірына, сёння ўсё ж таки мы накідалі з вами розных тэмаў для абмеркавання, але сёння дзень вельмі такі балючы для беларускага грамадства, ну прынамсі тое, тых яго чальцоў этого грамадства, якое сочыць за тым, што ў гэтым грамадстве адбываецца. Дзень палітвязня. З пункту гледжання гендернага пытання, што б вы вот наконт гэтага дня сказалі? Ці тут няма чаго дзеліць па гендерам, вот ёсць палітвязні, ёсць гэтая трагедыя, ёсць рэжым, які катуе людзей, ці ўсё ж таки можна і вот з пункту гледжання вот такого погляду нашай праграмы на гэта паглядзець? Ёсць тут пра што сказаць менавіта з погляду нашай праграмы, і тут ёсць і вельмі балючыя моманты. Так, вы пачалі з таго, што гэта дзень палітвязня, а я б адразу бы хацела, каб мы альбо называлі ў множным ліку палітвязняў, альбо не забывалі пра тое, што сярод палітвязні не толькі мужчыны, але і жанчыны. І вось та інфармацыя, якая ёсць у праваабаронцаў, яна сведчыць, што не менш за 8 тысяч жанчын беларускіх са жніўня 20-го года прайшлі альбо праходзяць праз гэты пераслед. Не менш як 170 жанчын з'яўляюцца палітвязанкамі зараз, і жанчын катуюць гэтаксама як і мужчын, але яшчэ выкарыстоўвае нейкія прыёмы, якія вось найбольш балючыя менавіта для жанчын. Гэта і ўсё, што звязана з дзецьмі, і ўсё, што звязана з каханнем, з сям'ёй, усё, што звязана з жаночым здароўем. І тут, на жаль, вельмі шмат прыкладаў, і вось мне вельмі хочацца, каб калі мы гаворым пра палітвязняў, бо гэта, канешне, наш галоўны боль, каб мы не забываліся, што сярод іх ёсць шмат жанчын. На самой справе, вот нават толькі учора вясна давала, колькі прызналі палітвязнямі ў гэты дзень, і 10 чалавек, сярод іх 3 жанчыны. Вось каб мы не забывалі, што жанчын там шмат, і яны церпяць у чымсьці больш за мужчын. Ну і вось сённяшняя навіна, якая вось таксама вельмі такая дрэнная навіна пра Паліну Шарэнду-Панасюк, і вось я нават не ведаю тут, што сказаць. Вось рэжым кожны раз гаворыць, што ён там не спрачаецца, не змагаецца з жанчынамі, што ў нас вось гэтыя традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, што нам так важна, каб, значыць, жанчыны нараджалі беларусаў і гэтак далей. Но вось Паліна, яна ж не прафесійная рэвалюцыянерка. Яна там нават не журналістка, не праваабаронца, не адвакатка. Яна, вось актывістка і маці 2 дзяцей, і вось тое яе гэта інтэрв'ю, якое, значыць, бралі гэта дзяржаўнае тэлебачанне, і вось, няма словаў на самой справе. Сапраўды, Паліна Шарэнда-Панасюк не толькі не выйшла на волю, як гэта планавалася, але і знайшлася ў гомельскім СІЗА. Сёння нібыта ёй павінны выставіць новае абвінавачванне, але сутнасць яго пакуль невядомая. І з гэтай нагоды вось мне цікава, і тут можа быць неважна, жанчына ці не жанчына, хаця ў дадзеным выпадку гэта яшчэ больш балюча, але навошта было ламаць чалавека, катаваць чалавека, адмыслова катаваць чалавека, вымагаючы ў яго напісання прашэння аб памілаванні, вымагаючы ад яго, каб ён там зняўся ў гэтым прапагандысцкім фільміку, каб потым ізноўку закрыць? Што гэта? У гэтых людзей што-небудзь ёсць увогуле там у сэрцы, у душы, я не ведаю, там ці яшчэ дзе? Я баюся, што гэтая самая банальнасць зла, пра якую пісала Ханна Арэнд, гэта людзі, якія добрым чынам выконваюць сваю працу. Яны не думаюць вось пра гэтыя высокія матэрыі, у іх ёсць такія загады, і яны выконваюць. Так, мне таксама гэта незразумела, і вось вы зараз паўтарылі пра тое, што як бы гэта людзі і іх катуюць, а я ўспамінаю гэта інтэрв'ю, і калі Паліне паказвалі вось гэтыя
фоты, значыць, фоты і відэо яе дзяцей. Ну гэта ж, гэта адмысловае катаванне менавіта для маці, і ёй паказвалі, што вось твае дзеці растуць без цябе, там малодшы ўжо пра цябе там нават забывае, ужо не памятае, якая ты. Так вось, наўжо для чаго ты гэта рабіла, а не лепей ли быць са сваёй сям'ёй? І вось калі ты гэта зробіш, ты будзеш са сваёй сям'ёй, і вось што мы сёння пазнаем. Вось таму я думаю, што, безумоўна, калі ўсё гэта скончыцца, павінны быць абавязкова ілюстрацыі і павінны быць грамадскія абмеркаванні вось гэтых тэм. Ну, каб вось гэтая банальнасць зла, каб мы, атрымалі нейкую прывіўку, прышчэпку супраць гэтага і разумелі, што кожны чалавек, які вось зараз гэта робіць, ён вось гэты вінцік гэтай машыны, але калі зламаецца нейкі вінцік, так на нейкі час зламаецца ўся гэтая машына, і ад кожнага чалавека вельмі шмат залежыць. Вось, дарэчы, пра кожнага чалавека і троху, можа быць, з іншага боку. Ведаеце, как бы чакаць ад такога, я не ведаю, там, інфачыкацілы, як Азаронак, можна ўсяго. Ты ведаеш, ужо бачачы па яго выказваннях, што ён пойдзе на ўсё, зробіць усё, што трэба для рэжыма, для спецслужбаў, там, каб дагадзіць Лукашэнку. З іншага боку, вот здавалася, павінна, мы чакаем, што будзе нейкае больш спачуванне, больш нейкае такой, я не ведаю, ад жанчыны. Вот тая ж самая гладкая, якая записывае гэтые нібыта вот пакаяльныя інтэрв'ю. Вот як так? Вот ці тут прапагандыст, гэта тут ужо на гендеры не дзеліцца. Я думаю, тут ёсць і гендерная спецыфіка. Я з аднаго боку вас разумею. Мне таксама гэта таксама для мяне гэта вельмі незразумела, і я не магу паняць, як жанчына і маці, вось яна можа так катаваць іншую жанчыну і маці. Але я скажу пра тое, што жанчыне, каб вось ісці наперад, ісці вверх па гэтай арганізацыйнай іерархіі, ёй трэба прыкладаць яшчэ больш намаганняў, чым трэба прыкладаць мужчыне. І таму на самой справе мы бачым, што ёсць прыклады, калі жанчыны больш шчыруюць на гэтых прапагандысцкіх, судзейскіх, нейкіх там адміністрацыйных пасадах, чым шчыруюць мужчыны, каб вось мець гэтыя самыя блага, гэтыя самыя рэсурсы, сродкі, якія мужчына можа атрымаць больш лёгка. Таму, на жаль, вось тут такога няма, што ўсе жанчыны вось белыя і пушыстыя, яны заўсёды такімі будуць. Калі жанчына уключана ў гэту сістэму, сістэма такая антычалавечая, у сістэме галоўнае знайсці чарговага ворага народа і яго пакараць. І вось калі ты аказваешся ў гэтай сістэме як вінцік, значыць, ты шчыруеш у гэтай сістэме. І жанчына, яшчэ раз, яна вымушана больш працаваць, каб атрымаць тыя ж самыя результаты, што атрымлівае мужчына. І з другога боку, как бы нам падаецца адсюль, можа просто мы што жывем у гэтай павесцы, праз нас яна праходзіць, што как бы узровень разумення трагедыі, якая адбываецца ў краіне, павінен быць даволі высокі ў грамадстве. А ці ёсць гэта сапраўды? Ці можа быць, ці наколькі людзі у Беларусі найперш, але можа быць частка людзей і за мяжой у павесцы, наколькі яны ведаюць, што адбываецца, наколькі сочаць. Вот я разумею, што няма сацыялагічных даследаванняў, але я з гэтага і хачу пачаць, што павінны ж быць замеры вось гэтага грамадскага меркавання па ўсіх пытаннях. І у нармальных краінах гэтыя замеры, яны нават штодня як бы адбываюцца па розных тэмах, па розных там актуальных пытаннях. У нас гэтага амаль няма. Вось ёсць нейкія незалежныя пытанні, яны праводзяцца не так часта, як бы нам хацелася, і ўсё ж таки там ёсць вельмі высокі гэта твой фактор страху. А ўсё, што праводзіць дзяржава, тут як бы давяраць, мне здаецца, зусім немагчыма. Па-другое, людзі закатаныя в асфальт, і людзі баяцца выказваць сваю думку. Таму гэта гэта як быццам зразумела, але яшчэ ёсць трэці фактар.
Ну, кожнаму і кожнай цяжка жыць у складанай павесцы. То есть вось цяжка кожны дзень разумець, колькі дрэннага адбываецца і адбываецца побач з табой, адбываецца, ну, калі не з тваёй, як быццам бы маўклівай згоды, але без твайго актыўнага супраціву. І, канешне, людзі, ну, стараюцца зрабіць выгляд, як быццам гэтага няма. Ну вось чалавечае жыццё, яно ж і ёсць такое складанае, што як бы з аднаго часу не бегчы ад праблем, а з іншага боку, ну, жыццё адно, і вось пражываць яго так, каб бачыць і дрэннае, і добрае, што ёсць у гэтым жыцці. Але я думаю, што вось як бы падагульняючы вашае пытанне, вось ідэя пра тое, што гэта там толькі мы з вами, альбо яшчэ там вельмі такое вузкае кола людзей усё гэта перажывае у гэтым, а усе астатнія не. Я думаю, што вось гэта вельмі будзе на руку прапагандзе, і прапаганда і хоча вось так зрабіць, каб мы, напрыклад, думалі, што такіх, як мы, ну, вось я не ведаю, там, 3%, а усе іншыя, яны як бы даўно перагарнулі старонку, жывуць іншым жыццём, нармальным жыццём і гэтак далей. Не, гэта дакладна не так, але вось прапаганда менавіта гэта і хоча, і калі вы будзеце як журналіст, як медыя падымаць гэтыя тэмы, ну, так грамадства і будзе бачыць, што гэтыя тэмы, яны актуальныя, ніхто ніякай старонкі не перагарнуў. Таму трэба пра гэта гаварыць. Матахары піша: цікава, якія дзеці вырастуць у сем'ях гэтых катаў. Ну, калі казаць пра Азаронка, то дастаткова пачытаць пра Азаронка старэйшага. Тут как бы яблычка ад яблонькі не толькі далёка не адкацілася, але і пераплюнула яшчэ свайго бацьку. Ну, а пра астатніх, ну, я не ведаю, тут же ж, як вы лічыце? Я успоминаю, вы вспомнили про бацьку Азаронка, я успомнила про Зімоўскага і памятаю, вось хадзіл такі, ну, зараз бы сказала мем, як добра, што яго дзве дачкі. Яны вырастуць і памяняюць прозвішчы. Мне вось здаецца, што гэта вось, ну, вельмі паказальна. Канешне, гэтым людзям і унукам гэтых людзей будзе вельмі як бы стыдна за сваіх бацькоў, і гэта будзе іх трагедыя, але вось ад нас, як ад грамадства, вельмі шмат залежыць, каб калі будзе наша перамога, каб мы не сталі вельмі такімі добранькімі, якія самі скажуць: давайте усіх там прабачым, перавернем старонку, значыць, будзем, значыць, вось разам усё рабіць. Не, трэба ўсё гэта будзе атрэфлексаваць, трэба будзе паказаць, ну, уклад можа не кожнага і кожнай там прапагандыстаў, але вось галоўных прапагандыстаў, каб вось, ну, я зараз, можа, разважаю як выкладчыца, як педагог, усё гэта трэба прапрацаваць і зрабіць вось гэтую працу над памылкамі, каб больш мы такіх памылак не рабілі. Ведаеце, я тут вот днямі прачытаў допіс у Фейсбуку Наумчыка, з вот гэтай нагоды можа быць как бы смены пакаленняў, але смены палітычных пакаленняў. І ён кажа: глядзіце, можа быць, праз якіх-небудзь там 5, 7, 10 гадоў, калі будзе чарговая хваля рэвалюцыі, а да таго часу якіх-небудзь вот гэтых прапагандыстаў, азаронкаў з гладкімі скарыстаўшы выкінуць на ўзбочыну, то галоўнымі апазіцыянерамі той хвалі стануць яны, і яны яшчэ будуць сядзець, гладкая будзе гендернай даследчыцай і крытыкаваць усіх, а Азаронак будзе яшчэ вучыць і ганьбіць папярэднія пакаленні там, я не ведаю, апазіцыі дэм-сілаў, якія не здолелі зрабіць, а вот яны-то зараз. Так, згодна, гэта такое было вельмі такое яскравае выказванне, усе як бы яго каментавалі. Я думаю, што калі той жа самы, напрыклад, Азаронак і гладкая перамятнуцца на іншы бок, а зразумела, яны гэта зробяць, ну, гэта будзе з аднаго боку нават карысна, гэта будзе паказваць, што вось ужо як бы, ну, зусім як бы няшмат засталося, і, ну, хай яны як бы, вось тыя, хто былі у сістэме, ну, хай яны і
і разбураюць далей гэтую сістэму. Гэта з аднаго боку. А з іншага боку, ну вось і давайте працаваць зараз так і медыа, і там беларускія інтэлектуалы, і там, я не знаю, выкладчыкі ва універсітэтах, каб мы, пісалі зараз гэтую гісторыю нашую, каб мы яе не забывалі і каб мы дакладна ведалі, хто, напрыклад, такі Азаронак, а хто такая Гладкая, каб і што як бы показывалі людзям, што вось гэтая фраза, што там я не цікавлюся палітыкай, мне гэта не цікава, вось яна і можа прывесці да таго, што потым ты не будзеш ведаць, а хто такі Азаронак, а хто такая Гладкая. Таму вось гэты саўдзел у грамадскім жыцці, гэта сёння такая неад'емлемая частка жыцця кожнага нармальнага чалавека, які не хоча быць абдураны вось такімі, значыць, прыкладнымі азаронкамі і гладкамі. Так, да, Гары, перамятнецца ён толькі тады, калі зменіцца ўлада, зразумела, і потым тады будзе казаць, гэта не нас трэба люстраваць, гэта трэба паглядзець на Сідорскую з Лукашуком, што там дзе ў іх было, а вот мы-то з спадаром Казаравым, вот мы малацы. Не, я думаю, гэта ўжо зусім такая неверагодная сітуацыя, але тое, што вось такія, значыць, ваяры рэжыму могуць перамятнуцца, так, гэта цалкам бывае. Вось, гэта і ў гісторыі ўжо было. Давайте да іншых тэмаў звернемся. Вы узгадывалі про тое, што, каментуючы сітуацыю з Палінай Шарэндай-Панасюк, про тое, што вот нам тут рэжым на чале з Качанавай і Лукашэнкам расказваюць про традыцыйныя сямейныя каштоўнасці. І, дарэчы, 15 траўня ў свеце адзначаўся і ў Беларусі ў тым ліку Дзень сям'і. Так вось про традыцыйныя каштоўнасці. Што яны сябе ўяўляюць у Беларусі? Гэта вот як у Лукашэнкі традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, калі жонка недзе невядома дзе ўжо дзесяткі гадоў і нейкі там бусел ці вожык ці халера ведае хто прынёс нейкага сына аднекуль. Ці сам ён нарадзіў яго. Да, такая, значыць, вялікая такая тэма. Так, на самой справе, я б пачну з канца. Тое, што Лукашенко не жыве па законах і прынцыпах, які ён, значыць, сам фармулюе, гэта ўжо для нас не навіна. Вось гэта таксама такая прыкмета недэмакратычнай дзяржавы. Не, это ўсё нормально ў стыле, иногда не до законаў, как он же сказал аднойчы на конференции про это. Вы на меня не глядзіце. Значыць, не, гэта ж, вы ж разумееце, што гэта неправільна, што гэта на самой справе вось у нармальных краінах эліта стварае закон і як бы гаворыць пра прынцыпы, па якіх гэта эліта і будзе жыць. Вось тое, што яны як бы згодныя рабіць, тое, што яны згодна з чым яны, значыць, могуць жыць, вось гэта ўваходзіць у законы. А ў аўтарытарных таталітарных грамадствах там наадварот, там законы і прынцыпы такія вельмі жорсткія, вельмі акрэсленыя, але па іх павінны жыць вось там грамадзяне. А як бы вось гэтая эліта, гэты правячы клас, яны зусім не павінны па гэтых прынцыпах жыць. Гэта вось, як вы правільна сказалі, гэта іншае. Для іх там іншыя законы. Але вось пра сям'ю, вось так, гэта то, з чаго мы пачалі, што з аднаго боку на самой справе паслухаць нашу дзяржаву, сям'я, жанчыны як маці, гэта нават галоўнае, што значыць вось галоўнае ў Беларусі, галоўнае на што клопат дзяржавы накіраваны і гэтак далей. І вось гэтыя традыцыйныя сямейныя каштоўнасці і інстытут сям'і, гэта значыць, што вось тое, з чаго складаецца стабільнасць беларускай дзяржавы і гэтак далей. Вось паслухаць, жанчына, маці, галоўны чалавек у Беларусі. Але вось усё, што мы бачым, паказвае, што гэта зусім не так, што самае галоўнае гэта, ці правільная гэта беларуская жанчына, а правільная маецца на ўвазе, ці падтрымлівае яна палітыку Александра Лукашенка і ці асабіста яна любіць Александра Лукашенка. І вось калі на абодва гэтыя пытанні адказвае
нехта адказвае што так, то гэта правільная жанчына і вось тады яна будзе рабіць кар'еру, ну у абмежаваных рамках, тады яны, напрыклад, я не ведаю, будзе танчыць з Александром Лукашенко, будзе пасля там таго, як паўдзельнічала ў конкурсе прыгажосці, будзе атрымліваць там нейкія пасады і гэтак далей. Але калі яна неправільная беларуская жанчына, вось яна там не лаяльна ўладзе, то нішто як бы астатняе яно ўжо не важна, і нават колькі дзяцей нарадзіла і выхоўвае гэтая жанчына, і вось да Паліны і да іншых палізняволеных жанчын, там вельмі шмат менавіта маці, у якіх ёсць непаўнагадовыя дзеці, і гэта ўжо як бы аснаванне для таго, каб не прымяняць вось такіх жорсткіх пакаранняў. Але гэта ўсё не галоўнае, галоўнае менавіта лаяльнасць. А вяртаючыся да традыцыйных каштоўнасцей, гэта такі трыгер, за які вось грамадства вельмі так лёгка пацягнуць. Глядзіце, вось мы сказалі, што частка грамадства гаворыць, там я палітыкай не цікаўлюся, мне гэта ўсё вось не цікава, вы да мяне не лезьце, але ніхто ж не скажа, што для мяне там сям'я не цікавая, дзеці не цікавыя. Гэта, ну, як быццам вось наша такое сукупнае багацце, вось беларускія сем'і, там беларускія дзеці, як будучыя нацыі і гэтак далей. І таму вось улада маніпулюе гэтымі словамі, яна, значыць, вось як бы робіць сябе, ну, такім, не ведаю, абаронцай вось гэтых сямейных каштоўнасцей. Але гэта ўсё толькі словы, гэта на самой справе, ну, не тое, што не робіцца, гэта нават наадварот. Вось я думала, што будзе нейкая статыстыка да вось гэтага 15 траўня Дня сям'і, але абноўленай статыстыкі амаль няма. Там у асноўным статыстыка за 2019 год, калі была перапіс насельніцтва, і гэта там была яшчэ такая добрая статыстыка. Ну, зразумела, што ў 2019 годзе сітуацыя была значна лепшая. З сем'ямі, з нараджэннем дзяцей, там з меншая колькасць разводаў, чым зараз. Але ўся гэтая статыстыка, яна перапісана, а якая толькі там вось ёсць па 23 году, ну, напрыклад, там дапамога сем'ям. Але там няма ніякай дынамікі, там напісана, ну, напрыклад, там столькі-то мільёнаў рублёў. Але ёсць жа дэнамінацыя, там ёсць, ну, нічога гэтага, ніякіх гэтых лічбаў няма, і вось калі ты на гэтыя лічбы глядзіш, і ты як бы не эксперт, ну ты думаеш, ну можа на самой справе так неяк добра. А калі ты пачынаеш у гэтым разбірацца, ну тыя ж самыя вось дапамога на дзяцей у Беларусі, яна як была толькі да 3 гадоў, яна так і ёсць. А мы вось з вами жывем зараз у Польшы, да 18 гадоў атрымлівае любая польская сям'я, там бацькі абавязкова атрымліваюць і такую, ну, даволі добрую суму на кожнае сваё дзіця, якому яшчэ не споўнілася 18 гадоў. Ну так, праграма раней называлася 500+, зараз яна змянілася 800+, да. То есть 800 злотых штомесяц на дзіцёнка атрымліваецца да 18 гадоў. І не трэба ніякіх даведак пісаць, не трэба спасылацца на тое, што ты мала забяспечаная сям'я і гэтак далей. Гэта вось тое, што атрымлівае кожная польская сям'я. Зараз шмат кажуць пра тое, што русский мир пранікае у Беларусь, у беларускае грамадства, насаждаецца, скажем так, а не то, што пранікае. А у той же час, калі сачыць за трендамі і тэндэнцыямі, якія там пачынаюцца ў расійскім грамадстве, то там чуеш нейкія заявы нават ад нейкіх дэпутатаў Дзярждумы про штосьці там, про дамастрой, про вяртанне вот гэтых вот таких вот традыцыйных каштоўнасцяў маскоўскага княжества і гэтак далей. Наколькі верагодна, што пранікненне вот это рускага свету ў Беларусь дойдзе да таго, што і нам навяжуць гэтыя маскальскія дамастроі? Тое, што такія меркаванні будуць і ў беларускай публічнай прасторы, у гэтым я амаль упэўнена.
тое, што робіцца ў Расіі праз некаторы час зараз прыходзіць у Беларусь, можа штосьці там трансфармуецца, але не асабліва. На самой справе гэта, я б такая сказала, ну досыць такая моцная зброя, вось гэтыя традыцыйныя каштоўнасці, бо яшчэ раз, гэта як быццам не палітыка, гэта як быццам, ну не ведаю, там не нацыянальныя пытанні, не пытанні суверэнітэту, незалежнасці і гэтак далей. Гэта вось як быццам пра сям'ю, пра вось ідэнтычнасць людзей, пра дзяцей, ну вось тое, што павінна цікавіць кожнага і кожную, і што павінна аб'ядноўваць нацыю. Але на самой справе гэта, канешне, для чаго робіцца? Па-першае, каб людзі, каб зрабіць з людзей рэсурс. Вось грамадзяне на самой справе, яны ж як бы маюць права на падтрымку дзяржавы, на дапамогу дзяржавы, на забеспячэнне дзяржавы ў пэўны перыяд, ну, напрыклад, там у перыяд цяжарнасці, альбо калі ўжо сталы чалавек атрымоўвае пенсію, гэтак далей. А вось традыцыйныя каштоўнасці гэта пра тое, што чалавек на самой справе рэсурс для дзяржавы, што значыць людзі вось яны павінны як бы жыць у адпаведнасці з гэтымі традыцыйнымі каштоўнасцямі, тады у іх усё будзе добра. Ну, напрыклад, тады не будзе гэтых разводаў, не будзе няпоўных сямей, там дзеці не будуць нараджацца вне зарэгістраванага шлюбу і гэтак далей. І тады як бы яны не будуць патрабаваць падтрымкі дзяржавы. Тады, ну вось жывіце згодна з традыцыйнымі каштоўнасцямі, ўсё у вас будзе добра, і значыць вось думайце пра Беларусь і рабіце для Беларусі. Але на самой гэта з аднаго боку, а з іншага боку, ну вось традыцыйныя каштоўнасці. А што гэта такое? На самой справе нідзе не вызначана, што гэта такое. Няма ніводнага дакумента, які бы як бы ну вось быў бы пералік гэтых каштоўнасцей. Таму кожны разумее, ну гэта так як хоча. Там можа быць там і сям'я, там і павага, і любоў, і там узаемадапамога. Ну гэта ўсё вельмі добра. А што там, ну, але там можа быць на самой справе і вось тое штосьці з дамастроя, што, напрыклад, значыць, ёсць там у сям'і, там ёсць галоўны, гэта мужчына, жанчыны падпарадкоўваюцца мужчынам, дзеці павінны падпарадкоўвацца бацькам і гэтак далей. Але, ну, пакуль дзяржава туды не лезе, бо разумее, што гэта не будзе добра ўспрынята, але тое, што ёсць пэўныя сацыяльныя групы, якія баяцца іншых сучасных каштоўнасцей, якія як бы, ну, я ўжо не буду гаварыць супраць гендернай роўнасці там і там талерантнасці да квір-людзей гэтак далей. Але людзі, якія, можа, гэтага, ну, пужаюцца там трохі, і вось яны так, яны могуць думаць, што тыя дзяржавы, тыя лідары, якія за традыцыйныя каштоўнасці, вось гэта як бы добрыя лідары, гэта добрыя краіны, там як быццам усё павінна быць правільна, вось так, як яно было спрадвеку. Ну і вось і могуць галасаваць, напрыклад, менавіта вось за такіх лідараў, таму што вось яны за гэтыя традыцыйныя каштоўнасці. Таму гэта такі сродак маніпуляцыі, безумоўна. Дарэчы, пра лідараў я вот раптам зараз падумаў, мы гэта не абмяркоўвалі, можа будзе для вас нечакана, але я б хацеў звярнуцца да зараз такіх дэбатаў ці, скажем так, закідаў, якія адбываюцца падчас выбарчай кампаніі ў Каардынацыйную раду. І час ад часу я чую такія выказванні. Ну, вот, напрыклад, днямі у Інстаграме убачыў кароткае відэо Пракоп'ева про тое, што там, а што Тихановская? Тихановская суперзвезда. Она вот как космонавтка, она вот вообще, а вот команда вокруг нее. І ідзе такая тэза закидывается не толькі ад яго. Ён просто самы такі вытаджаны і выкшталцоны закидоншчык, скажем так. А ёсць іншыя людзі. Сэнс усіх закидаў зводіцца ў тое, што ну, она, конечно, молодец, ну а что она? Это вот все вот там вот оточение. Это вот дарацца, один там вячорка, там другі добровольскі. Это вот яны ёй крутяць, яны там ёй подказываюць, неправильно можа подказывать. Ну, она ж вот как бы не особо разбирается. Молодец, конечно, но вот как бы вот так. Это вот что?
Гэта класічны маніпулятыўны прыём, які вось па не знаю дапаможніках па гендернай роўнасці трэба апісваць. Вось калі ёсць паспяховая на сваім там прафесійным палітычным узроўні жанчына. Тады што? Тады альбо прызнаць, што жанчыны могуць быць паспяховымі, альбо сказаць, што гэта выключэнне, якое вось стварылася дзякуючы нейкім абставінам. Напрыклад, што вось у яе такая добрая каманда, што вось яна за яе як бы ўсё і робіць, што вось з такімі дарадцамі, з такімі там памочнікамі, з такой наогул камандай, вось гэта ўсё яны, а яна ўзначальвае, таму усе лаўры ёй. Калі там у яе штосьці не атрымліваецца, тады, зразумела, гэта ж жанчына, таму у яе не атрымліваецца. А вось калі б, напрыклад, гэта не атрымалася бы у мужчыны, гэта таму, што занадта складаная задача, гэта бы ні ў кога бы не атрымалася. Альбо там наадварот каманда дрэнная, вось лідар добры, каманда дрэнная. Таму гэта ўсё такія вельмі класічныя маніпулятарскія прыёмы. І вось глядзіце, як вось атрымліваецца. Мы пачалі з гэтых традыцыйных каштоўнасцей Крамля, Пуціна, Лукашэнкі, а з іншага боку, вось нашае, як быццам, дэмакратычнае атачэнне, у ім таксама ёсць вось гэтыя, не ведаю, нейкія стэрэатыпы наконт ролі жанчын, наконт гендернай роўнасці і гэтак далей. І як бы атрымліваецца, што вось гэтая дэмакратыя, а гендерная роўнасць – гэта неад'емная частка дэмакратыі, яна як бы атакуецца і справа, і злева атакуецца, давайте, можа, мы перш за ўсё ў дэмакратычным атачэнні, калі мы называемся дэмакратамі, то мы не можам як бы быць, дзейнічаць згодна з гендернымі стэрэатыпамі. Бо яшчэ раз, гендернае раўнапраўе, гендерная роўнасць – гэта неад'емная частка дэмакратыі. Вось я хацела таксама у вас спытаць, вось зараз да вас прыходзяць вось менавіта кандыдаты ў Коардынацыйную раду. І кандыдаткі. І кандыдаткі, дзякуй. А што яны гавораць наконт гендернай роўнасці, наконт правоў ЛГБТ+ персон? Правы ЛГБТ+, як мне здаецца, і в прынцыпе как бы усе выступаюць, пераважная большасць, скажем так, выступае за тое, каб гэта как бы прытрымліваліся гэтых правоў. Для мяне усе людзі роўныя. Усе павінны атрымліваць роўныя магчымасці, роўныя правы, роўны доступ да ўсяго. В дадзеным выпадку, как бы, что тычыцца квотаў тых же самых гендерных, то, и мы з вами говорили, и ва ўсіх как бы абсалютна рознае меркаванне, прычым некаторыя і жанчыны выступалі супраць гэтых гендерных квот. Вот можна Юліяну Шаметавец прывесці ў прыклад, яна ў дэбатах выступала супраць гэтага. Ёсць іншыя людзі, якія лічаць, што гендернымі квотамі, увядзеннем іх прыніжаецца гонар жанчыны, наадварот, а не там как бы узвышаецца. Таму думаю, што трэба па-першае, неяк вызначыць канкрэтныя крытэрыі, не крытэрыі, пазіцыі, бачанне, і думаю, што і працаваць над сабой, над грамадствам. Да, і вось вяртаючыся да вось дэмакратычных кандыдатаў, вельмі хочацца, каб гэта было не толькі ў іх запісана там дзесьці ў канцы гэтай іх праграмы, а каб яны гучна прамаўлялі гэта, каб яны там не саромеліся, бо мяне нават вось закрадаецца думка, што некаторыя дэмакратычныя кандыдаты і кандыдаткі, яны нават саромеюцца гаварыць пра квір-персон, пра там гендерныя стэрэатыпы, пра гендерную роўнасць. Як быццам вось яны за, але так ціхенька, альбо не ведаю, можа яны думаюць, што гэта там адштурхне ад іх там пэўную частку грамадства. Але ўсё ж такі, калі ты назваўся дэмакратычным палітыкам, гэта абавязкова павінна гучаць. Нават глядзіце, нават можа такі довад, што калі вось
Путін і Лукашенко за традыцыйныя каштоўнасці, а ты дэмакратычны палітык, ты супраць Пуціна і Лукашэнкі, ну так тым больш прасоўвай дэмакратычныя каштоўнасці, каштоўнасці гендернай роўнасці. Вось вы ж і гаварылі, што тут 4 дні таму адзначаўся ж дзень супраць гамафобіі, трансфобіі, біфобіі. І вось Вольга Гарбунова, яна выказвалася так, ну, вельмі правільныя словы яна гаварыла і вельмі такія патрэбныя словы. А вось між іншым, каб нейкія нават у Светланы Ціханаўскай у рыльсе, у гісторыі таксама гэта было. Але вось я не бачыла, напрыклад, каб іншыя палітыкі на гэтую тэму разважалі. А калі палітыкі не будуць гэта прасоўваць, ну так, тады Пуцін з Лукашенко будуць на адсутнасці інфармацыі заходзіць праз вось гэтыя менавіта традыцыйныя каштоўнасці. Ну, таким чынам мы как бы выказаліся і з нагоды міжнароднага дня супраць гамафобіі, трансфобіі і біафобіі, які адзначаўся ў свеце 17 траўня. Ну, я так разумею, што з сям'ёй, что то есть вот 15 траўня, что 17 траўня с міжнародным днём супраць гамафобіі, у сэнсе з гамафобіяй у дзяржаве беларускай, дакладней пры лукашэнкаўскім рэжыме не ўсё добра. Там нават вельмі дрэнна, я б сказала бы, а не ўсё добра нават, на жаль, у дэмакратычным атачэнні. І вот чым больш медыа будуць пра гэта гаварыць, тым менш такой табуяванай, такой незвычайнай, такой незразумелай гэта тэма будзе, а яна будзе зусім па-іншаму ўспрымацца людзьмі. Бо калі медыа пра штосьці не гавораць, ну людзі думаюць, гэта не важна, гэта як бы не існуе, і вось можа там і праў у чымсьці Лукашенко. А калі медыа займаюцца адукацыяй грамадства, калі даюць людзям інфармацыю, то людзі мяняюць свае погляды, і гэта вельмі важна. Але вельмі важна, каб дэмакратычныя лідары таксама пра гэта шмат гаварылі. Ну, бачыце, вот каментар з гэтай нагоды. Словаў нема, таму пішу проста. Усіх перамаглі і вызвалілі, будзем прасоўваць і абараняць ЛГБТ і гендер, бо ўсё астатняе, відаць, ужо вырашана, засталося быць прыгожымі ў глазах Еўропы. Ну вось глядзіце, чым больш у нас будзе людзей, якія будуць разважаць менавіта так, тым, як бы далей нам, на жаль, да сапраўднай дэмакратыі. Бо дэмакратыя гэта не тады, калі тут сабрались такія, як нам падабаюцца. Дэмакратыя гэта калі кожныя могуць выказацца, у кожнага і кожнай ёсць свае праблемы, ёсць тыя патрэбы, з якімі прыйшлі выбаршчыкі. І калі ўсе гэтыя патрэбы на самой справе разглядаюцца як важныя і актуальныя. Бо глядзіце, людзі сярод палізняволеных, мы ж з гэтага і пачалі. Ёсць жа жанчыны, на якіх ціснуць вось менавіта праз іх, па-першае, біялагічныя жаночыя асаблівасці, звязаныя са станам здароўя, так і пра гендерныя асаблівасці. Таксама сярод палізняволеных ёсць ЛГБТК людзі. І яны, зразумела, яны яшчэ больш ціску на сябе адчуваюць, як людзі, якія не адносяцца да гэтай групы. Таму, мне здаецца, што вось па-іншаму надо ставіць тут пытанне. Пытанне ставіць трэба па-іншаму, трэба яшчэ шмат тлумачыць, разбірацца, займацца адукацыяй, самаадукацыяй, таму што пераважная большасць у канцы каментароў, Віктор К, это як абагульненне бачання значнай часткі беларускага грамадства гэтых пытанняў. Але яшчэ раз скажу, гэта не абавязкова большасць нашай аўдыторыі так думаюць. Людзі хутчэй не ўсе пакідаюць каментары. Людзі больш любяць пакідаць такія негатыўныя каментары, з чым яны не згодныя, але большая частка, мне здаецца, думае па-іншаму, а нават калі чалавек яшчэ не вызначыўся, вось я, напрыклад, можа камусьці здаецца, што штосьці мы тут гаварым, абсалютна правільна, вось ён альбо яна на 100, на 200% згодны, а штосьці можа там першы раз пачуў, трэба гэта
абдумаць, трэба з гэтым як бы перажыць, можа з кімсьці параіцца. Гэта таксама вельмі добра. Добра, я на заканчэнне прачытаю два каментара, якія стаяць побач. Віктор К піша: я лічу, што гэтая левацкая повестка шкодная, бо штурховая сілавікоў, якіх мы мусім перавабліваць на наш бок. У той час Сяржук піша: тыя, хто адсоўвае хоць нечыя правы на другі план, то напэўна і прытрымліваюцца меркаванне, што беларуская мова і сцяг гэта потым галоўная эканоміка і калбаса. Дзіўным. Цікава. І сілавікі нам дакладна у дэмакратычнай Беларусі патрэбны тыя, хто падзяляе дэмакратычныя каштоўнасці. Гэта, вось абсалютна. Не трэба нам нынешніх сілавікоў 2.0. Тым больш, што адкрыю вам сакрэт, сярод сілавікоў, там розных пракурорскіх работнікаў, таксама дастаткова розных ЛГБТ і іншых такіх людзей, розных людзей. Так што трэба працаваць з усімі рознымі і шукаць да ўсіх падыходы з розных бакоў. Дзякуй вялікі. Ірына Сідорская, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, падпісывайцеся, калі для вас гэта бяспечна. І самаадукоўвайцеся і слухайце нашыя праграмы, рабіце высновы. Нешта прымеце, нешта не, але тым не менш інфармацыю атрымаеце. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь.